Калі мы наблізіліся да зялёнага берага, барадаты мужчына распавёў мне пра гэтую зямлю, краіну зар, дзе жывуць усе сны і мроі аб прыгожым, якія прыходзяць да людзей адзін раз у жыцці і потым забываюцца. І калі я паглядзеў на тэрасы зноў, я ўбачыў, што тое, што ён сказаў, было праўдай. Бо сярод відарысаў перада мной было шмат рэчаў, якія я ўжо аднойчы бачыў нібы ў тумане над гарызонтам і ў бліскучых глыбінях акіяна, аднак нечакана для сябе забыў. Тут таксама былі формы і фантазіі болей велікародныя, чым усё, што я калі-небудзь мог уявіць. Візіі маладых паэтаў і мастакоў, якія памерлі раней, чым свет даведаўся пра тое, што яны бачылі і снілі.